Кучеряшки, да, приехали со спадарней Ирины в Белосток по закупы. Опа. Да. Так, зараз заедем на рынок по 6 килограммов винки, тикульки зараз можно Да, взвесить. и что еще? И какой-нибудь, это, как это называется, гумпяк. Вось, і шоколадки по акції шоколадки. обов'язково зарекані великі такі. Все, едем. Усіх вітаем, шановне спадарство. Гэта падкаст «Дочки матки», 3-й сезон. І з вами спадарыня Ірина Новік, гэта я з вами, і яшчэ спадарыня Дар'я Гардзейчык. І у вас магло ўзнікнуць пытанне, а чаму ты, Даша, сёння ў касцюме Марыны Ментусавай, а спадарыня цёці Іры ў касцюме цёці Іры, і як так сталася? А справа ў тым, што мы сёння з вами будзем размаўляць пра нашых мужчын, калег у нашай жа прафесіі. Што яны там робяць, а часу да часу не зразумела. Ну, таму мне патрэбна чорная рука, і Даша мне пазычыла пальчатку. Вось, ставце лайки. Гэта не таму, што я апранула 2 пальчаткі і як бы адной нельга было тыкаць на экран смартфона. Мало таго, што стаўце лайки. Бачыце, вось у мяне такая класная цішотачка. Гэта Даша сваімі вот этими працавітымі ручкамі уласнаручна вышыла тут, вось бачыце, мне чырвона-белую кнопку. Гэта лепш, чым нават залатая кнопка Ютуба, паверце. І вось я зараз падпісаная. А калі вы не падпісаныя, то таксама падпісвайцеся на цёцю Іру, а потым ужо лайкі, шэры, каменты і ўсё, што вы яшчэ можаце нам даць. Ну, я сёння нейкая абсалютна пік-мі-гёрл, мала таго, што выглядаю як Марына Ментусава, у мяне яшчэ і вось Я вышыванка. ствараю фон для Дашы, каб яна была яшчэ прыгажэйшай. А мы як Да. зебры проста, Так, белая, так, чырвоная, так, да. чырвона-чорная, І белая, глядзіце, чорная. яшчэ ж Даша выбрала такую, бачыце, оверсайз вот памерык. Гэта для таго, каб вы маглі падумаць, што я ўсё-такі пахудзела да лета. Спадарыня Ірына, давайте я вам лепей задам пытанне, ці заўважалі вы, што ў нашай журналісцкай прафесіі падыходы мужчын у сярэднім па палаце адрозніваюцца ад падыходаў жанчын? Ну, як і паўсюль у жыцці, не толькі ў нашай прафесіі. А можете прывесці прыклад які-небудзь? Ну, я памятаю, дачка ляжала у бальніцы, у яе быў лекар, там нешта ёю там носнікі лячылі. І, ну, лекар, я ўжо як мама прыйшла да лекара, і там нешта ён мне расказвае, кажа, ну, ваша прынцэса, прым-пым. Я такая думаю, боже мой, ён ацаніў маю дачушку, сказаў прынцэса. А дачка кажа, мама, ён проста не памятае, як каго завуць, і ён усіх сваіх пацыентак называе прынцэсамі. І што, у журналістыцы таксама забыўся, як завуць гераіню, падпісаў прынцэса? Ну, прынамсі, я не бачыла ні адну журналістку, каб яна сказала свайго героя прынц. Альбо ні адну лекарку, которая б называла вось сваіх пацыентаў прынц. І нават уявіць сабе не магу. Сапраўды. Ну што ж, фантазія ў нас багатая, але не настолькі багатая, як у нашага першага персанажа на разбор. Вось вы зараз проста мусіце, па-першае, зацаніць, наколькі мы аб'ектыўныя, таму што з адным з гэтых персанажаў мы ўвогуле здымаемся ў адным памяшканні. Дарэчы, вось вы думаеце, чаму фон змяніўся? У нас не толькі фон змяніўся, у нас увогуле шмат вады ўцякло. Пеця жывы, здаровы, вус не дуе, але ён не з намі. Але Пеця наш былы, Так. мы яго памянялі, на тое сёе маладзейшае. Так. З намі цяпер калектыўна зборны Антось, які будзе аддувацца ў гэтым сезоне за ўсіх мужчын. Ад часу да часу мы яму будзем адрасаваць усякія няёмкія пытанні. Антось пачырванеў. Падмігваць якім-небудзь вокам, которое яшчэ ўмее падмігваць. А я буду цягнуць насочак. А я буду казаць, што я пахудзела падлей. Наш первый персонаж – это Геночка. Всем привет, меня зовут Гена, и сегодня последний выпуск первого сезона «Плохо, все хорошо». И зараз я, может быть, зараз поступаю неэтычна, але каго калыша. З Геночком мы знаёмыя асабіста. І калі я яго першы раз побачила, і другі, і трэці, і пяты, я думала, блин, які хороший молодой человек, такі он харизматичный, и он так файно жартуе. Сейчас будем выяснять, что я употребляю. Григорий, ничего не нужно выяснять. Я и так уже все давно знаю. Ён такі вясёлы. А потым я заўважыла, што жартуе ён мізагінна, а потым я зразумела, што не жартуе, таму што я падпісалася на Геночка ў адкрыты тэлеграм-канал, дзе больш за 600 подписчикаў, а яшчэ у Геночкі закрыты Інстаграм, таму мы не будзем тут паказваць яго якія-кольвек фатаграфіі, просто скажам, што там каля 5000 подписчикаў. Яшчэ Геночка працуе ў варшаўскай студыі Вісла Vision і таксама з'яўляецца відоўцам YouTube-канала «Плохо, все хорошо». Вось, карацей, такі шматгранны вельмі чалавек.
І вось пост Геначкі ад 5 сакавіка. Просто зафіксуем. Геначцы у рассылцы праходзіць паведамленне з такім напісаннем НДА і актывістак. Значит, запрашаем прадстаўніц НДА і актывістак. І Геначка не разумее, зачем это подчеркивание. Поясните мне тут за феминитив. Какая изначальная форма слова? Мужская версия у двукосии активиста – это официальное письмо от организации, направленное и мужчинам, и женщинам. Выглядит в написании как высер. Нет, спадарыня Ирина? Я б хотела попросить больш дакладнае апісанне таго, што такое высер. Я не вельмі дасведчаная і баюся, што гэта будзе скажэннем праўды. Так, і тэрміналагічнай недакладнасцю. Так, вось. 8 сакавіка Янушка робіць яшчэ адзін пост, дзе скардзіцца... Яшчэ адзін высер. Значыць, 8 сакавіка ў Янушкі выходзіць яшчэ адзін пост, дзе ён скардзіцца на гэты раз на мяне і маю сяброўку. Ну, ён не ведае, што Святая справа паскардзіцца на цябе. Конечно, ён не ведае, што ён скардзіцца на мяне. Просто мы з ёй арганізоўвалі фем-квіз на 8 сакавіка, і мы запрасілі удзельніц, значыць, двукроп'е «ц». Вось, і, значыць, Янушка таксама скардзіцца. І, прабачце, написано, для удзелу табе не трэба быць магістаркай, і там без двукроп'я, ну, забыліся двукроп'я, з кем не бывае. Янушка піша, фем-движение выступает за равные права для усіх. Не выступает. Апроч Геначкі. Также фем-активистки приглашают на ивент всех в женском роде. Які кошмар. Ну, а коли тысячагоддзямі нас усіх запрашалі... У мужчынскім родзе все было нормально. Да, а лепей было, нават калі нас не запрашалі, спадарыня Ірына. А вот што, уласна, мы вам гэта ўсё расказалі. А справа ў тым, што 7 сакавіка Геначка запісаў інтэрв'ю з фем-актывісткай Настай Базар, дзе ён ёй задаваў сакраментальнае пытанне, кшталту патлумач мне, Наста, за фемінізм і чаго вам не хапае, і што гэта за перагібы такія. Паглядзім жа мы з вами першы фрагмент, и мне есть что тут сказать. Ну, давай. В теме феминизма в последнее время почему-то вокруг меня окружает все радикальное. Вот. И ты у меня ассоциировалась почему-то с радикальным феминизмом, таким агрессивным. Понимаешь, если бы меня спросили, допустим, там, не знаю, кто-то где-то, вот у меня спросил, а в Беларуси есть феминистки? Я такой, да, есть Наста Базар, но она агрессивная. Типа, я же не могу так сказать, я же тебя не знаю лично. Первый вопрос, мы начнем, наверное, с феминитивов. Чаму я менавіта вось гэты фрагмент выразала, тут няма монтажу. Просто ён кажа, ну, карацей, у мяне фемінізм асацыюецца з усім агрэсіўным і радыкальным і агрэсіўным, і Наста, мне падаецца, ты агрэсіўная. Ну, карацей, першае пытанне. То бок, Наста нічога не магла сказаць ні пра тое, што такое радыкальны фемінізм, што гэта тэрмін, і радыкальны, гэта не сінонім слову агрэсіўны ў дадзеным выпадку. Просто, значыць, пераходзім да першага пытання. Ну што ж, давайте задамо першае пытанне. Мне пришла рассылка от организации. И вот так написано слово. Вот. Понимаешь, да? То есть написано конечно. Активиста, нижнее подчеркивание К. Это называется гендер-гэп. Но я лично, вот я читаю, вот давай будем брать вот это активиста К. Я чувствую себя ущемленным. Наконец-то! Я боготворю всех, я люблю женщин, я абсолютно за равные права. Но, блядь, меня унижают. И я такой, типа, что за херня? Неприятно, правда? Нет, конечно. Вот прикинь, мы так живем. Мы живем так везде. Ну, па-першае, як лёгка пакрыўдзіць і ушчаміць мужчыну. Насамрэч, гэта не складана. А ставіцца так да жанчыны гэта норма. Ну, Гена на гэта адказвае. А што, праз тое, што да вас, да дзевачак, дрэнна ставіліся стагоддзямі, вы цяпер помсціце мне? Я нармальна да вас ставіўся. Мяне стагоддзямі таму ўвогуле не было. І ў чымсьці ён мае рацыю, але будучы настолькі раз'юшаным з нагоды таго, што напісана актывіста двукроп'е К, а не актывістаў, Геначка нават не заўважыў, што там прыхавалася слова актывіст. Ну, калі табе выключна мужчынская форма патрэбна, ну, напішы новую аб'яву, збяры новую суполку, дзе будуць чыста актывісты.
і ніяких активістак. Або актывісты і актывісткі, або яшчэ хто заўгодна. Ну, так. Далей, я думаю, я хацела ўставіць гэтыя фрагменты, але яны доўгія і нудныя, таму я вам просто Чыста перакажу. раскажы. Так, значыць, Енашка кажа, што па яго назіраннях фемінізм набыў нейкі стыхійны характар апошнім часам. І ад гэтага няма нейкай адзінай ідэалагічнай базы і ўвогуле незразумела, што як, каго, як называць, камусьці так прыемна, камусьці эдак, перад кімсьці трэба дзверы адчыняць, хтосьці супраць. І я просто хочу сказаць, што фемінізм набыў стыхійны характар год так 200 таму, і недрэнна было б, ну, не тое, каб вывучыць нейкую матчастку, так, а просто, ну, забіць у чат GPT, што такое фемінізм. Фемінізм для чайнікаў. А я бы ще сказала, што фемінізм гэта не армія, дзе ўсе ў аднолькавых берцах, у аднолькавай форме і павінны уставаць і класціся спаць у адзін час і маршыраваць строга вось, як роботы. Феміністкі гэта людзі, як не дзіўна, і яны маюць права быць рознымі, і фемінізм за тое, каб разнастайнасць была сярод людзей і жанчын, і мужчын. Я штосьці ніколі не чула, дарэчы, такога прад'явы. Радыкальнага такога, да, Так, такой прад'явы я не чула, напрыклад, для лібералаў кшталту. А чаму это вы адныя лібералы кажаце, што вот так вот там трэба ЛГБТК+, напрыклад, падтрымліваць, а другія кажуць, што не трэба ніякія ўразлівыя групы падтрымліваць, няхай канкуруюць у рынкавых умовах. Ну, таму што ёсць разныя плыні лібералізму. Як вам такая канцэпцыя? І прад'яўляць лібералам за то, што хтосьці з кімсьці ўнутры не пагаджаецца, гэта дзіўна? Я думаю, пора уже. Пора? Ну, раз феміністкам прад'яўляем, давайте тады ўжо за роўнасць, лібералам прад'явім. Таму і шмат чаго глядзець не будзем, там амаль 2 гадзіны інтэрв'ю. Даша, дзякуй Так, па-першае, яго паглядзела Наста, нават без монтажа, па-другое, яго паглядзела я, таму як бы тэрарызаваць вас і тым больш нашых шаноўных гледачоў, глядачак мы дакладна не будзем. А каму шкада Дашу, калі ласка, ёй на малачко, Данайце на малачко з кавай. Это вельмі шкодная работа. Кава з малачком. І Ена задае Насці сакраментальнае пытанне, напрыканцы самым. Чаму, калі ён захоча пайсці працаваць у фемінісцкую арганізацыю, яго не возьмуць, чаму гэта не дыскрымінацыя? Вось ён задае такое пытанне. Мы з вамі разумныя, і мы з вамі адкажам, што, ну, калі, напрыклад, я магу перакладаць з беларускай мовы, і я звяртаюся ў кампанію, якая шукае перакладчыцу з кітайскай мовы, і мне адмаўляюць, то гэта не дыскрымінацыя, гэта я проста па крытэрах не пасую, ну, ладно. Людзі як бы чакаюць людзей там з досведам жаночай сацыялізацыі, ну і не бяруць Еначку. Па-мойму, ўсё зразумела. У Еначкі ёсць жаночая сацыялізацыя, такі досвед. У нас просто няма аб гэтым інфармацыі. Так, мы не праводзілі расследаванні. Аднак, спадарня Ірына, без усякай фемінісцкай оптыкі. Я вам просто ўключу фрагмент літаральна на 14 секунд, і вы мне скажаце, як дасведчаная рэдактарка і чалавек, якая нават наймала іншых людзей на працу. Калісьці даўно. Ці ўзялі б вы Ену ў якасці журналіста вось з такім узроўнем падрыхтоўкі? Часто очень говорят про работу, что специализации, есть целый список, я даже, по-моему, точно знаю, что в России законодательно запрещено заниматься какими-то видами деятельности В женщин. Беларуси есть запрещенный список Беларуси профессий, тоже есть, да? конечно. Ну што, спадарня Ірына, ўзялі б такога на працу? Факт-чекера. Ну, вот у мяне ёсць правая чорная рука, і яна б зараз так ахапіла чыюсьці шыю. Ну, наколькі б там моцна было, і прынамсі, ну, была такая крылатая фраза «бонус профессии». Это просто крылатая фраза, она ні да кога канкрэтна не адносіцца. Але рыхтавацца да інтэрв'ю все-таки трэба. І не трэба блытаць Расію і Беларусь. Я вам пакажу яшчэ адзін фрагментик, ад якога, ну, мне па шчырасці стала зусім блага. Вось вы заўважылі нашу дынаміку, я вам спачатку паказваю штосьці лайтовае, а потым тое, ад чаго становіцца... Так, нагнетаеш, так? Так, зусім блага. Согласны, кстати, с приговором, который вынесли парню, который... По поводу Лизы. Слушай, я читал просто там такой пункт, что, я не знаю, насколько это правда, я не видел там дела самого, что якобы он был на какой-то вечеринке до этого. Ну, ему что подсыпали. И ему Ну, что-то конечно. подсыпали. И ты знаешь, что я знаю, что могли подсыпать, и что могло примерно вызвать такую реакцию. Я причем про это даже не подумал, да? Но
насколько я понимаю, что в процессе, когда его задержали, никаких анализов не сделали, потому что, наверное, что-то достаточное было. И это же настолько... Ну, я, опять же, не оправдываю никак его поступок, это четко нужно понимать, это ужасно, и я вообще чуть не сторонник за смерть карать смертью, то есть, грубо говоря. Но если действительно так и было, если это реально так и было, у него не взяли этот анализ, не сделали, и оно на его на него воздействовало вещество, дичайший там, не знаю, возбудитель, стероид, все что угодно, он совершил это ужасное, вообще содеянное. Возможно, мотива убивать там и не было. Ну, я так понимаю, Его не было. Его и не было изначально там этого мотива убивать. Но виновен, огласка, полиция, бесспорно. Но то, что там могла быть причина абсолютно в другом, и возможно, вообще его нужно было просто пролечить и найти тех, не знаю, 5-3, кто над ним пошутил и подсып. Так, ніякага апраўдання, кажа Генашка, але, магчыма, яго трэба было проста палічыць ад наступства ўплыву гэтага стэроіда. Стэроід гэта... И сказать, иди дальше так, на вечеринки, забивай девчат, все Менавіта. нормально, А пасадзіць трэба было тых маладых людзей, якія яму гэта падсыпалі. Ну, Гена не ведае дакладна, ён не чытаў крымінальнай справы, я таксама крымінальную справу не чытала, але, дзякуй Богу, чыталі мае калегі польскія журналісты, і я проста працытую некалькі фрагментаў. З апошніх дакладаў, падрыхтаваных на падставе даследаванняў, прызначаных пракуратуры, ясна вынікае, што Дарыян на момант учынення злачынства быў у поўным розуме. Далей, вось гэтая гісторыя пра украінцы мусілі мне нешта падсыпаць, і .pl, словы працэс пачаўся, і тады ён заявіў, што быў у адным з бары, дзе ўжываў алкаголь, пазнаёміўся там з 2 украінцамі, і пасля выхаду з бара я адчуў сябе дзіўна, я так сябе ніколі не адчуваў. Калі я вяртаўся, сустрэўся з дзяўчынай, я падышоў да яе і апрануў балаклаву, сказаў ёй, каб яна аддала мне грошы, яна не разумела, таму я пачаў размаўляць з ёй па-ангельску. Я таксама забраў яе тэлефон, але яна хацела яго вярнуць, таму я пачаў яе душыць, каб быць упэўненым, што яна не зможа патэлефанаваць у паліцыю. Калі яна страціла прытомнасць, я распрануў яе, і адбыўся палавы акт. А калі я сыходзіў з месца, яна была без прытомнасці. Я не ведаю, чаму я гэта зрабіў. Думаю, што ты украінцы ў бары маглі мне нешта падсыпаць, бо звычайна б я ніколі не зрабіў нічога падобнага. Калі ў яго запыталіся, а чаму ж ты, сябар мілы, хадзіў з ножом і з балаклавай, яшчэ да таго, як табе штосьці падсыпалі, ён адказаў: балаклава і нож былі са мной, бо я хацеў напасці на нейкую краму. У мяне не было грошай на аренду. Журналісты іншых выданняў «Віртуальна Польска», «Суперэкспрэс» і выданне «Онет» паразмаўлялі з суседзямі дзяўчыны гэтага Дар'яна. Ён жыў у сваёй дзяўчыны, і суседзі расказваюць, што як толькі ён да яе заехаў, іх пачыналіся сваркі, крыкі штодня. У яго ў пакоі знайшлі ўсякую літаратуру пра серыйных забойцаў, і крымінолог з Ягелонскага універсітэта каментавала, што ён паталагічна гэтым цікавіўся і што гэта было спланавана, хутчэй за ўсё, нейкі напад здзейсніць. Але навошта чытаць крыніцы, якія за цябе падрыхтавалі польскія журналісты, калі можна сказаць проста: я не знаю, я там что-то слышал, что ему подсыпали, и я думаю, что, может, его треба было просто пролечить. Классная такая позиция для журналисток, которые звертаются до экспертки, абсолютно не падрыхтаваўшыся. Ну и снова же это такая позиция, там одна баба сказала, правда, про крыніцы информации, про то, что треба подтверждать, никто ж не ведае, так мы ж першие з неба зваліліся ў журналістыку, правда ж, но стандартаў уже мы не ведаем, не кажучы там про этыку, про якую-небудзь абазнанасць, это ж так чисто. Ну, вось вы кажаце стандарты, а ёсць і нашмат больш дасведчаныя калегі-журналісты, якія, тым не менш, паводзяць сябе не менш дзіўна. Напрыклад, такі Константин Каверн. Достылись добрый, сука, дай оружие, блядь, Зеленскому! Просто дай ему автоматы, пистолеты, ракеты, блядь, что угодно. Нездарма я ў касцюме Марыны Ментасавай сёння, які пазваляе сабе то ляпнуць якую-небудзь гамафобную фігню, а то крычаць на сваю сувядоўцу ў прамым эфіры. Ну, давайте мы з вами узгадаем выпадак, які адбыўся 11 верасня 2024 года, калі абмяркоўвалі дэбаты паміж тады яшчэ кандыдатам у прэзідэнты Трампам і Камалай Харрис. Боже, якія былі святыя часы. Часы, да. Давай, кто-то может быть мужчиной или женщиной, даже если это отличается от пола, который был у него при рождении. Ну, это выбор гендера себе. Да, все, типа я вот, или квир, да, который не определился еще. Ну, типа я вот я не знаю, кто я. Ну, бывают такие люди. Пип-туган-то растет, но я не знаю, кто я. Вот не знаю.
Нет, я не знаю. Я не знаю. Кость. Нет, ну что, так нельзя говорить? Почему так нельзя говорить, если у меня растет пептуган? Ну, А я не знаю, кто я. Ну, это как... ну, бывает люди, вот которые не едет осознают. автобус, вот он едет автобус. Я не знаю, автобус это едет или, Ну, может быть, троллейбус. Система человеческого организма чуть сложнее, чем система транспорта общественного. То есть пептуган это не всегда пептуган. Иногда Да. это просто банан, да, как говорил старик Фрейд. Система уголовного правосудия в этой стране, в общем, недостаточно жесткая по отношению к преступникам. Мгм. Это я к тому, просто, что ты можешь считать себя кем угодно, и я за выбор свободный. Вот. Но если- Вообще не так прозвучало. Да, сейчас. но если у тебя растет пептуган, то ты мужчина. Это без вариантов. И это без... Это Можешь ли ты Е- поменять пол, если ты чувствуешь, на что- здоровье. Ну вот, ну просто, да. Нет, я прозвучало. к вопросу самоопределения. Ну, когда я говорю, вот я мужчина, я говорю, не надо меня называть мужчиной, пожалуйста, потому что я себя чувствую как женщина. Нет, друг, я буду тебя называть мужчиной, потому что ты, сука, мужчина. Увогуле, Костя Каверин трапіў у нашу прызму 11 верасня 2024 года, калі нагаварыў усякага трансфобнага ў эфіры і выкарыстаў такое бліскучае просто слово пептуган, як вы лічыце, спадарня Ірына, дастойнае, но увогуле... Безумоўна. Я думаю, нават трэба ў слоўнікі ўнесці якую-небудзь там мову, на якой ён размаўляе, і патлумачыць, што гэта такое, і пазначыць капірайт. Менавіта, але тэма сябе на гэтым не вычарпала з пептуганамі і усім астатнім. Ну так. Чалавек з пептуганам гэта асобы гендер. Я думаю, трэба пашырыць. Напэўна, і прычым прадстаўніком гэтага гендеру сябе адчувае менавіта спадар Канстанцін. Ён працягнуў несці ўсякія трансфобныя Бред это Ну, называецца. будзем шчырамі, так. І пасля гэтага выданне «Гей-прэс» напісала, што гэта, уласна, трансфобная гісторыя. У эфір прыйшла актывістка Паша Дзіжора, каб патлумачыць, уласна, спадару Канстанціну, бо спадар Канстанцін не мог скарыстацца відавочна чатам GPT, каб самастойна разабрацца. І вось Паша яму тлумачыла розніцу паміж там гендернай ідэнтычнасцю, сексуальнай арыентацыяй, і ў выніку Косця ўсё адно не зразумеў і задаў бліскучае пытанне, якая розніца паміж воранам і пісьмовым сталом. Я лічу сябе зэдлікам. Гэта гісторыя пра тое ці не? Добра, не зэдлік, кошка. Калі мы кажам пра гендерныя ідэнтычнасці, то варта разумець, што гэта ўсё ж такі ідэнтычнасці гендерныя. Гэта не пра тое, што чалавек адчувае сябе нейкай істотай кшталту кошкі або нейкім прадметам кшталту зэдліка. Гэта гісторыя пра тое, што чалавек бачыць, што ён адчувае сябе прадстаўніком нейкай канкрэтнай гендернай ролі, або што ён не адчувае сябе прадстаўніком, а ніякай гендернай ролі ўвогуле. Ну, просто калі чалавек не хоча нешта зразумець, то патлумачыць яму немагчыма. То бок нельга патлумачыць, можна толькі самому зразумець. Захацець альбо не захацець. Дарэчы, вы заўважылі, што ў гэтым відэа Паша падпісана як квір-персона, то бок не як актывістка, не як медыа-менеджерка, не як хто-кольвек. Квір-персона. Я просто чакаю таго моманту, калі звычайная раніца пачне падпісваць Канстанціна Каверина як Чалавек з пептуганам. Чалавек з пептуганам, абавязкова. Вось гэта будзе проста ідэальна. Ну і калі вы думаеце, што гэта адзіны касяк спадара Каверина, то не халеры. Ну, я думаю, что это просто позиция. Так, я не хочу разуметь. Это представьте Черчилля, который вышел бы в 40-м году и заплакал бы. Да он, блядь, речь сутками готовил, чтобы зарядить нацию. Представь Путина, который вышел и говорил, под Херсоном проиграли. Я думаю, если бы Путин мог выйти и заплакать, бы Россия была бы совершенно другой страной. Представь себе Лукашенко, который в 2020 году вышел и То заплакал. же самое. Я представляю, что Беларусь была бы другой страной, если бы лидер страны Марина, мог выйти и заплакать. Да, Костя. Ты военный человек. Я не военный Стоишь человек, на трибуне, не про тебя, про Хойсгина. Стоишь на трибуне, перед тобой целый мир, ты. И ты понимаешь, признаешь, что ты что миру представляешь хана. Европу, которая может дать отпор. Достались добрые, сука, дай оружие, блядь, Зеленскому. Просто дай ему автоматы, пистолеты, я знаю, ракеты, блядь, что угодно. Твою мать, ты что, жертва, что ли? 750 миллионов, сколько в Европе? 650 миллионов населения только в Европе, которые разделяют общие ценности, которая по ВВП на 2-м месте после Штатов.
Да, блядь, конечно тебя Он завоюют! председатель конференции, а не руководитель армии, Какая Костя. нахрен? Это Кто его поставил разные. туда председательствовать? Кость, ну не ты, очевидно. Очевидно, к сожалению. У гэтым відэа Константин так рэагуе на Мюнхенскую канферэнцыю па безопасности 2025 года, і ён дазваляе сабе крычаць на Марыну Ментусаву. І тут можна сказаць, а ён не на Марыну крычаў, ён просто крычаў, таму што яго перапаўнялі эмоцыі. Яго не пустили на эту конференцию, ён бы там сказал, дайте, Ну, конечно. тра-та-та, там, гау-гау-гау, Менавіта. мяу-мяу, зброю Вось Украине, заўважце. и все б змянілася адразу. Менавіта. Тут два моманты. Першае, я не памятаю, реально не памятаю ніводнай беларускай журналісткі, якая б сабе дазволіла ў прямым эфіры крычаць нават, калі там усё гарыць і я гару. Может, мы попробуем сейчас, как это, ругнемся? Костя, ты не военный человек! Не трэба свой вайсковы аналіз вось з такімі дэцыбеламі перакладаць на ні ў чым не павінную Марыну. Коллежанку, такую самую, як ты. Менавіта, Покричал бы ты так на мужчину, поглядела б я на тебе. Менавіта. Ну і карацей кажучы, вось такі у нас экземпляр Косціка Веры, дай яму Бог здароўя. Мяне радуе, канешне, што Марына нейкім чынам усё яшчэ трымаецца, усё яшчэ яе барабанныя перапонкі ўсё гэта вытрымліваюць, і псіхіка таксама. Можаце заданаціць мне на каву і Марыне таксама, таму што, окей, можаце заданаціць мне, я Марыне набуду каву, таму што, ну, это... Хорошая ідэя. Менавіта, блага ўсе жывем у Варшаве. І апошні наш экземпляр, і тут мы мусім адкрыць невялічкую тайну. Весь гэты сезон быў інспіраваны і справакаваны тым фактам, што мы даведаліся пра шоу «Отцы і Эти», дзе прысутнічае спадар Дзёня Мандзік і Дзяніс Дудзінскі. Меня тут просят про равноправие в семье рассказать. А что мне сказать? Ну тогда ты можешь ляснуть рукой. Это как наркотики. А кто за квартиру платит? Мы платим, да? Ну, вот, как говорил Винни-Пух, длинные слова меня только расстраивают. Вот это документы, налогоплачение, платение, вот это все там, это все как-то там происходит. Более того, я тебе скажу, что вот этот мой внешний вид собирала мне жена, она всегда меня собирает. Мне так само, и коли б не она, я б не был стылёвым. Моя девушка. Да я бы просто в труселях и майке алкоголички бы пришел, и все бы программу так бы снимал. Удобно, что твоя девушка тебя кремами мажет. О, ну она старается меня в эту звычку увести, да. Я сопротивляюсь як могу, потому что у меня не было такого ніколи. Але я научился уже умывать там типа всякими умывашками твар, там пенками. Там. Да. Еще она мне прыщи выдавливает. Вот это ее любимое занятие. Она может сесть просто как террорист, у него так вот начинает минное поле разминировать. И самый прикол, что у меня после яе еще больше их заявляется на твар. А ты мусишь терпеть, не? Потому что для яе это психотерапия. Я после душа помылся шампунью. Все помыл шампунью. Денис, а ты процедуры сделал? Какие процедуры? Сначала я должен увлажнить кожу. Гидролат гамамелиса. У нас есть такое гидролат гамамелиса. Потом рисовое масло нанести. Более того, я тебе объясню, что это нельзя. Ну как, взял и вот так вот. Как мужик, да, втирает крем. Надо по массажным линиям. Да. По массажным линиям, под глазками. Нельзя, надо против часовой стрелки. Нельзя по часовой стрелке вот здесь вот мазать. Такие, ага, яны спёрлі фармат. Наш. Менавіта. І мы хацелі ўвогуле зрабіць такі разгромны выпуск, але праблема ў том, што я спачатку паглядзела Геннадзя, пасля я паглядзела Константина, а потым я ўключыла «Отцы і Эти». І гэта быў, па шчырасці, спадарня Ірына, просто бальзам на душу у параўнанні з усімі гэтымі папярэднімі чувакамі. Ну, я просто думаю, что Дудзінскі, напэўна, пачытаў на некалькіх кніжак больш, чым папярэднія нашыя героі, і ён, прынамсі, час ад часу правярае інфармацыю. Ну, тое, што ён жартуе як
не вельмі малады чалавек. Ну, мы яму даруем, бо я і сама не вельмі маладая чалавек. Ну, скажем прямо, вось у тых фрагментах, якія вы толькі што бачылі, там вось усе гэтыя жартачкі пра насамрэч неаплочвальную жаночую працу, маўляў, я падкаблучнік, а моя жана за мяне плаціць падаткі, там усё вырашае, падбірае гардэроб. Гэта падаецца так, што вось яна забрала ўсю ўладу. Гэта не ўлада, гэта залішняя адказнасць, Так, таму што... гэта абслугоўванне, у тым ліку эмацыйнае абслугоўванне. Абсалютна. А вось гэта яна за мяне плаціць падаткі, ну, прабачце, паслугі бухгалтаркі каштуюць зараз у Варшаве, я недавно карысталася, 200 злотых за гадзіну кансультацыі. А твоя жонка гэта ўсё робіць бескаштоўна. А паслугі мадэльера, дызайнера і вось гэта ўсё касметолага, які падбірае уход касметыкі, гэта ўсё ўвогуле бесцэнна, будзем шчырымі. А вось я яшчэ хацела высветліць, эці гэта хто? Гэта вось тыя маладыя мужчыны, которых прадстаўляе вось маладзейшы калега Дудзінскага, ці эці гэта жанчыны? Добрае Як ты пытанне. Я ўсё-такі абіраю лічыць, што Дзёня Бандзік прадстаўляе этіх. Да? Вось. А ўсе Не астатнія... да чалавекаў. Да? Так. А ўсе астатнія гэта Дзяніс Дудзінскі. Ну што, спадарыня Ірына, давайце нейкае падсумаванне. Давай. Што мы думаем пра дадзеных калег мужчын? Пра этіх. Ага. Пра этіх. Ну, конечно, мы бачым, як балюча мужчынам адпускаць сваю манаполію на тое, каб быць людзьмі і быць бачнымі. І быць журналістамі, па чэрці. Ну і да некаторых з іх праяў я бы сказала, што ну, гэта проста дрэнная журналістыка недзе. Ну, пэўна, людзі сабе так дазваляюць. Я прыйшоў на інтэрв'ю з фем-актывісткай, ну, ж мне ўвогуле рыхтавацца. Ну, ж мне адкрываць там інтэрнэт, мне чалавеку з пептуганам, да нечага яшчэ рыхтавацца. Менавіта там мюнхенская канферэнцыя, якая розніца, хто за што адказвае, можа проста пачаць араць. Давайте проста памераемся, хто больш ведае матных словаў, і той пераможа і дапаможа ўкраіне. Так, і у таго пеўтуган даўжэйшы. А спадарства, каб пептуганы нашых калег не адсохлі, вось чамусьці ў мяне зараз нейкія такія асацыяцыі. Ладно, давайте так, каб вы са спадарняй Ірынай і надалей радаваліся, і каб у нас было малачко за шкоднасць пасля агляду вось усіх гэтых вясёлых і радасных, стаўце лайкі. Вось такія, так. Так, вось лайкі. Подписывайтеся на канал, там вот это вот на такі канал. Так, можна тыкнуць на спадарню Ірыну просто. І Пікмід. Пікні гёрл. Візьміце Іра. Выберы мяне, что называется. Птица счастья, да. Ну так пикмигерл, оно ж таки перекладается на самом деле. Птица счастья. Вось, пишите комментарии, что вы думаете про усіх этих ребят веселых и радостных. Я спадзяюся, что они так само прыйдуць до нас у комментарии. И пошарьте, калі яны самі не заўважылі, то пошарьте обовязково гэты видос всем этим ребятам, всем этим. Всем этим. Вось, а мы с вами развитываемся, побачимся и почуемся. Бай-бай.